Усім прывітанне, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. І дададзім крышачку добрых навінаў у нашы, такія, скажем так, дастаткова сур'ёзныя, трывожныя і не вельмі радасныя стрымы апошняга часу. Пра добрая беларуская літаратура жыве. Мало таго, беларускія творцы працягваюць тварыць, выбачайце за таўталогію, пісаць і выдаваць ўсё новыя і новыя кнігі. Прычым не толькі па-беларуску, не толькі па-руску, але, як сказаў аўтар кнігі, якую мы зараз прадставім, на палескай гаворцы. Такім чынам, сёння ў нас у гасцях мой калега, журналіст, намеснік дырэктара тэлеканала Белсат, і, відаць, малады ці пачынаючы літаратар Алексей Дзікавіцкі. Добрый день, Алексей. Добрый день, добрый день. Найперш хочу павіншаваць з выданнем, я так разумею, першай у тваім жыцці кнігі. Так, гэта першая моя кніга, і рабілася яна вельмі цяжка, слезьмі, потам, крывёй, таму што ніякай падтрымкі практычна. Ты амаль што як песня была там «Кроў, пот, слёзы», да? Так, дакладна. Я і рабіў сам практычна пры дапамозе двух добрых людзей. Першая гэта Валерына Кустава, знаная літаратарка, яна дапамагла з рэдактурай, і Уладзя Міхневіч, гэта аўтар графічнага праекту, чалавек, які займаўся вёрсткай. Яны як валантэры дапамаглі мне эту кніжку зрабіць, адрэдагаваць і выдаць, бо без іх я б натуральна не справіўся. Это вельмі цяжкі працэс, калі ўсё практычна без выдавецтва трэба рабіць самому, тым ліку і плаціць за наклад. Да, давай про гэтыя падрабязнасці крышачку пазней. Зараз про саму кнігу і твою творчасць. А даўно адчуў, што яно паліць, цісне у грудзёх, рвуцца просто. Ты ведаеш, недаўна, хаця я ўжо не малады чалавек, мне хутка 49 гадоў будзе, але даволі цікавая гісторыя гэта ўсяго. Справа ў тым, што я нарадзіўся ў Пінску, але выхоўвалі мяне да 7 гадоў, да школы, дзядуля з бабуляй у вёсцы пад Пінскам, якая зовецца Мескавічы, это 12 кіламетраў ад горада. І я там у іх да школы гадаваўся, і справа ў тым, што я гаварыў там выключна па-палеску. Нават калі мяне забралі потым бацькі ў Пінск і адправілі ў школу, то на першым уроку настаўніца, я быў адзіны, хто ўвогуле не гаварыў па-руску тады, бо школа рускамоўная, я не гаварыў, і настаўніца казала, што трэба выклікаць бацькоў і запытацца, што это такое, как мы этого ребенка будем учить, он же по-русски не понимает. Но, вядома, дзеці хутка вучацца, я навучыўся і па-руску, потым па-беларуску, вывучыў ўжо мову, калі быў, так сказать, юнаком, і іншае. Прарыў гэты здарыўся 3 гады. На жаль, з прычыны такой трагічнай падзеі памерла ў мяне мама, і я замест таго, каб паехаць у адпачынак, які планаваў, застаўся з бацькам на вёсцы. І быў там некалькі тыдняў, то есть не так, як звычайна наездамі, там на пару гадзін ці там на дзень, калі ў камандзіроўку, а застаўся там проста жыць, каб падтрымаць бацьку, з ім пабыць. І гэтая мова, на которой я сапраўды гаварыў у дзяцінстве, самым у маленстве, яна з часам забылася, натуральна, але потым яна пачала з мяне проста выплываць там. Я размаўляў такія павольныя гутаркі з суседзямі, з палешукамі, і это ўсё пачынала недзе як пасіўны запас, кажуць, ёсць моўны. У меня такі пасіўны запас быў увесь час. І мне ўжо тады адразу захацелася занатоўваць тое, што яны кажуць, апісваць іх спосаб увогуле жыцця, размоў гэтых такіх нетараплівых, быту гэтага. І з гэта это пачалося, а потым ад проста нататак такіх з назіранняў з'явіліся ўжо апавяданні, которые таксама ёсць літаратурнай выдумкай, да, фікцыяй. А потым ужо далейшая частка, большасць гэтай кнігі это вершы, вершы это цалкам ужо натуральна мае думкі і мае там перажыванні. А што такое ўвогуле оньдэ?
Онде гэта такое вельмі файнае словечко, яно шматзначнае, яно можа азначаць вось тут, вось гэта, альбо толькі што. Онде приїхав Гриць, допустим, ось тільки що приїхав Гриць, да? Або онде лежать картоплі, ось бульба лежить. Так, онде – це таке шматзначне слово, я його взяв у заголовок менавіта тому, що моя бабуля Пракся, яка мене виховувала, вона вельми любила повторати це слово весь час, і воно так запало мені у голову, і я так само часом говорячи по-білоруську, ці там на інших мовах, часом його вставляю. Атрымліваецца, што тое, што уваходзіць у гэтую кнігу, гэта плён працы, ну, скажем так, апошніх 3 гадоў. Так, дакладна, 3 гады. 3 гады мне заняло, і, натуральна, сам працэс падрыхтоўкі ўжо до друку быў таксама даволі працяглы і даўгі. Ну, гэта напісана так, за 2,5-3 гады, можна сказаць. За 2,5-3 гады. А пасля падзеяў 20 жніўня 20-го года нешта пісалася? Так, пісалася. Увогуле, я хацеў гэтую кніжку выдаць летась. У меня такі план быў, што вось да 48-х народзінаў я хацеў ёй выдаць, але натуральна, што ў сітуацыі рэвалюцыі такіх падзеяў, ну, было, так скажем, не да гэтага. Таму я адкінуў гэты сам працэс падрыхтоўкі да друку, пошуку друкарні там, і гэтак далей, вёрсткі. Я гэта адкінуў, але пісалася даволі шмат вершаў, так сказать, рэвалюцыйных, можна так сказаць, альбо таксама ёсць вершы, прысвечаныя маім землякам, героям пінскай справы і гэтак далей. Канешне, так, но нельга не адрэгаваць на гэта. Ну, то есть, вот я да гэтага вёў адлюстраваныя, ну, у пэўнай частцы гэтай кнігі падзеі апошняга года. Так, абсалютна адлюстраваныя. Ад гэтага я таксама думаў, моя рэдактарка мне казала, ці ёсць сэнс як бы аж столькі вершаў даваць, якія адлюстроўваюць тыя падзеі трагічныя леташнія, бо яны як бы вядома зараз зразумела пра што, праз там некалькі гадоў можа хтосьці і не зразумее, альбо чалавек, які не ў кантэксце нашай беларускай справы і не зразумее, але я вырашыў, што все-таки варта, бо ну, па-першае, просто варта, а па-другое, я пабачыў таксама, як мае землякі, як пінчукі тыя ж, наколькі гэта прорвалася, наколькі яны актыўныя былі у супраціве. У супраціве, калі я пабачыў вялізны чырвоны белы сцяг, там некалькі дзесяткаў метраў людзі ідуць праз Пінску, я просто заплакаў, тому што я ніколі не думаў, што тое, што мы калісьці бегалі ў 90-е, на пачатку 2000-х гадоў са сцягамі па Пінску, што з нас пасмейваліся, што гэта мела ўсё сэнс. Бо калі б не было вот гэтай шматгадовай такой руплівай, можа нават маленькай працы, то нічога б не адрадзілася. І таму я вырашыў, што абавязкова это трэба пакінуць, вершы такой тэматыкі. А вот увогуле дзіўныя словы, што там хтосьці там праз пару гадоў не зразумее, хтосьці не будзе ў тэматыцы. Я просто назіраю за тым, як прорвала, скажем так, на тэму шмат каго. Вот колькі вершаў пасля жнівеньскіх падзеяў было напісана, колькі песень напісана. Дык можна пра кожны верш, прысвечаны тым падзеям, сказаць, ну вот нехта там прачытае, асабліва з замежжа, і не зразумее, што да чаго, так што не пісаць? Не, ну, ясна, ёсць вершы, которые там, допустим, калі пролілася кроў, у меня ёсць верш такі «Кров змяняе все». І ён універсальны ў дадзеным выпадку. Ясна, што он быў, натхненне прыйшло ад гэтай трагічнай падзеі, але ён універсальны, бо увогуле пра кроў, которая мяняе сапраўды ўсё, калі яна пралітая. Але ёсць вершы такія, ну, скажем, прямо рэвалюцыйныя, так? І бывае такое, што часта ў літаратуры кажуць, быў нармальны там паэт ці пісьменнік, а як толькі стаў на барыкады, то, значыць, вот, абы што пачаў пісаць, вот, заклікаць, это не паэта, гэта справа. А мне падаецца, што это абсолютно не слушна, таму што, ну, як можна быць часткай свайго грамадства, свайго народу і казаць, не, ну я вось буду пісаць толькі там пра філасофію, філасофскія нейкія тэмы, а тое, што навокал мне не цікавіць. Мне падаецца, это неправільным, таму гэтыя все вершы і засталіся. Дарэчы, калі ўжо, ну вот просто пра стылістыку можа быць, ці даваў на вычытку там, ну ці скажем там для ацэнкі ну якому-нибудь паэту, літаратару там уступнае слово, каб напісаў там ці чыста вот паглядзіце там, пачытайце, вычытайце там, да і ўсё, а вот ну такое, каб хто-нибудь такі мэтр пачытаў і сказаў, ведаеш, Алексей,
Так сабе. Лепей не трэба, не пазорся ты. Ну, былі такія думкі, шчыра кажучы. Я яшчэ летась звярнуўся да аднаго вельмі знанага беларускага паэта з просьбай майго земляка, крыху земляка, напісаць прадмову, і ён сказаў, што напіша, што сочыць за тым, што я публікаваў на Фейсбуку, і што напіша. Але потым мне падалося... яшчэ хацеў таксама, ёсць людзі на Берасцейшчыне, допустим, которые цікавяцца, але таксама па ўкраінскім баку, межы на украінскім палесе, якія цікавяцца гаворкамі і якія хацелі б, як запрапанавалі, таксама глянуць на гэта. Але, разумееце, справа з гэтымі гаворкамі яна настолькі складаная, што вядома, што можа быць вёска за 15 кіламетраў, а там, допустим, кажуць не коня, а кунь, альбо кінь, і гэтак далей. І гэта практычна не мае сэнсу, таму што кожны бы перарабляў под свой КПЛ. Я памятаю на пачатку... Зараз я не про перараблянне вот такое стылістычнае, а про увогуле, вот ты ж казаў, что вот верш, ну, нейкай нясе у сабе, ну, я не ведаю, такую іскру Божую, як кажуць. Ну, спадзяюся, што... Вот, каб почитали и сказали, там неважно на якой мове, но відаць, что гэта вот талент. Ну, я не меў прыватныя, так сказать, прыватныя такія паведамленні ад людзей беларускіх літаратараў, не шматлікіх, але меў ад тых, каго я сапраўды шаную. І калі мне это напісаў нават адзін чалавек, адзін з самых вядомых беларускіх сучасных паэтаў, ну то мне этого дастаткова. Это па-першае. А па-другое, гэтая кніжка пісалася і была выдадзена не дзеля таго, каб прэтэндаваць на літаратурныя прэміі ці, не ведаю, ездзіць па нейкіх літаратурных сэшанах. Але пагадзіся, атрымаць гідройца за кнігу было прыемна. Не, было прыемна, так. Але калі вы гляньце на кнігу, яна нават надрукаваная такім крыху большым шрифтам. Галоўнае для мяне было зрабіць такі трыбют для сваіх землякоў, сваіх палішукоў, суседзяў сваіх, таму што калі я пачаў там несмела гаварыць гады два таму, што збіраюся кніжку напісаць, яны абсалютна в это не верылі. Таму што калі ў Беларусі выдаюцца кніжкі, ну, вядома, па-расейску, па-беларуску шмат выдаецца даволі, можа, не столькі, колькі хацелі б, але выдаецца, то па-палеску ніхто в этом не мог паверыць, таму што ўвесь час гэтыя людзі адчувалі сябе такімі, нават не другого, а трэцяго сорту, што іхная мова нідзе не была, ніводнай, так сказать, ні пры адной уладзе, пад которой была эта земля, она ніколі не шанавалася, ніколі. І таму кожны, хто переезжаў у Пінск, але не кажучы там уже ў сталіцу, ён, натуральна, хацеў пазбыцца як мага хутчэй гэтага там акцэнта, гэтых славечак, гэтых палескіх, ну, каб быць культурным і гарадскім. Праўда, і таму яны не верылі. І гэта, друг гэтай кніжкі, можа, яна не настолькі таленавітай падасца тым, хто яе будзе чытаць, але перадусім я хацеў бы, чтоб мае аднавяскоўцы увогуле землякі шырэй беручы ўзялі тую кніжку і пачыталі, о Боже, сказали, то по-нашому можна писати, як гэта таке, неможливе, що по-нашому, бачиш, ти чоловік в столиці живе і написав, що то там, і надрукували його, о, як то так. Так що гэта дзеля гэтага пісалася. Але прэмію, конечно, ну, калі, чаму не? Калі дадуць, то адмаўляцца не можна. Ты адчуваеш сябе такім, ну я не ведаю, там, паляшуцкім горватам? Ну той апісываў тое, што адбываецца ў яго вёсцы, а ты вось у сваіх. Ну я думаю, што моя кніжка лепшая. Не, ну это зразумела. Жартую, конечно. Тут спрэчак нема. Але ну, я не ведаю, як разумею, поспех Горвата, ён на тым грунтуецца, што чытачы чытаюць кароткія формы, правда, як допісы на Фейсбуку. Вот они караценькія такія нататкі. Окей, у мяне як бы не было такой мэты. Калі апавяданне даўжэйшае, то даўжэйшае, карацейшае, але любое дакументаванне таго, што навокал цябе і што, асабліва таго, што можа хутка знікнуць, а так можа быць, мне падаецца вартым, так што не ведаю, ці палескім горватам магу себе адчуваць, але напэўна магу без такой фальшывай сціпласці адчуваць себе чалавекам, который ну неяк там сабраў і нешта напісаў на той мове, на которой гаварыла шмат маіх продкаў, і што гэта застанецца, я спадзяюся. Ну да, вот табе яшчэ казу, так ввогуле было б ўсё добра. Але тым не менш. Алексей, що ж такі,
Вот давай шчыра паглядзім. Я разумею, там зрабіць можа быць прыемнае, там можа быць узгадаць, але калі ставіць сабе за мэту, хай сабе не прэмію гейдройца, але больш можа быць шырака расказаць аўдыторыі про тое, чым жыве, як жыве Палессе, то можа быць на больш такой пашыранай мове варта было пісаць там ці перакласці, ці зрабіць як это вот Хаданович зрабіў сваю апошнюю кніжку, з аднаго боку верш по-беларуску, з другого по-польску, каб почитали вот на беларускай мове. Я не кажу там про расійскую, но можна я разгорнута адкажу. Па-першае, учора я мушу сёння ўвечары скантактавацца з польскім адным выдаўцом. Аказалася, што ёсць уступная зацікаўленасць у тым, каб гэта перакласці на польскую мову. Это было б файна. Другая справа, я чаму і у прадмове напісана. Мне хацелася, калі я пабачыў гэты, калі я вярнуўся у гады свайго дзяцінства, мне захацелася это пісаць. І тут я схапіўся там за асадку і пачаў пісаць адразу па-беларуску, а потым нешта, так сказаць, рука задрыжэла. І паколькі беларуская мова моя вывучаная, я не носьбіт мовы, я вывучу таксама як рускую, ангельскую. Голас бабулі Паляшучкі недзе ў галаве сказаў: здраднік. Не нават не здраднік, а сказаў мне просто, што Лёша, ты это не напрягайся, ты по-беларуску так добра не напішаш, і по-руску так добра не напішаш, а і по-польску не напішаш, хаця я на гэтых мовах даволі свабодна размаўляю, ці там па-ангельскую ж тым больш не напішаш. І я падумаў, што все-таки я постараюся напісаць на той мове, якая да мяне вяртаецца. Это першае. А другая справа, вот прызнаюся вам тут упершыню на шырокую публіку, ведаеце, у чым яшчэ справа? Вот, калі я напісаў бы по-беларуску, а як шмат журналістаў я не надта пісьменна пішу, трэба задумвацца, ну дык вось там папраўлялі, бі смяяліся, так? Што по-беларуску не так, слова ўжо, ці там яшчэ што-небудзь, склон. А тут пішаш сабе, і а хто адважыцца карэктаваць? Ніхто ж мовы так толкам не ведае, літаратурная няма. І я заўсёды могу сказаць: не, у нашай вёсцы менавіта так гавораць. То, што у вас 20 кіламетраў далей у вашай вёсцы іначай гавораць, так это ваши праблемы. І так што, так сказаць, я магу тут прэтэндаваць як на такую беспамылковасць. Польскае слова неўмыльнасць, но лепшае. Я ўсё зразумеў. Ведаеш, я прыгадаў, слухаючы табе, гады 2 таму у нас у праграме «Ідэя X» быў Сергей Шупа. І ён сказаў: а ведаеш што, вот калі хочаш стаць першым у нейкай справе, там ці там вот хоп, і ты там такі самы лепшы ў гэтай справе, рабі гэта па-беларуску. Потому что вельмі малая конкуренция. А тут палешуцкая гаворка, увогуле няма конкуренции. Ну, нешта в этом есть. Лепшы письменник як правильно сказать, хотел сказать Паляшутчыны, але это Палесся, Алексей Дикавицкий. Ну, это, так сказать, заголосно сказано, але, ну, это правда, у пэўным сэнсе так, Я спадзяюся, што будуць і іншыя. Вось акурат такі адзін з нашых гледачоў, слухачоў, я паспрабую пачытаць. А де можна тую книгу купити? Я вам скажу так, що книжку я не можу зараз привезти у Білорусь чи до Пинська. Можна прийти на мою презентацію, будуть презентації в Варшаві, в Вильні, в Празі, але буду пересилати поштою, може дойдуть. А як, може, ваш ніхто знайомий буде то в Варшаві, то пишіть, і я передам. Вот, Ларыса Демиденко, видать, думала мяне подколоть, потому что написала: перакладаю, а где можно купить тую книгу? Я вам скажу, я, конечно, не Палешук, але у нас вось у редакции, до речі, так само Паляшучка працуе Марыя Колесникова, так что яна нас троху подвучвае гэтай мове, и мы выдатна зразумелі ўсё, что было написано. Алексей, вось... Напісаў Палешук, вот ты перад гэтым казаў про тое, что вот я хочу, каб мае там аднавяскоўцы, вот все полистали, поглядели, и тут вот піша чалавек, и оказывается не так усё просто вот так узять и полистать. Так вот, ці аднавяскоўцы, тыя людзі, якія не верылі і для якіх і пра якіх у гэтай кніге напісана, ці сапраўды яны змогуць полистать, поглядзець і сказаць: о,
як там правильно будзе по-паляшуцкі сказать, там Петровна, то ж про цябе. Я думаю, что некаторыя себе пазнаюць, але там нават ёсць некалькі чалавек таких маіх найбольш дарагіх суседзяў і землякоў, якія апісаныя, нават імя пададзенае, але большасць, канешне, гэта літаратурны вымысел. Ці змогуць прачытаць? Я думаю, што змогуць. А чаму ж не змогуць? Адно, што зараз у этой ситуации... Прачытаць змогуць, у тым выпадку, калі кнігу атрымаюць. Так, вот як яе атрымаць? Ну, вот ситуация такая, на жаль, мы ведаем, якая ситуация, перадаць... Моя жонка спрабавала перадаць проста некае там пасведчанне аб нараджэнні аўтобусам у Пінскі, і нават гэта, ну, там са скрыпам бяруць. А што казаць пра кніжку, которая, ну, можна взять, мы ведаем, самая абсурдная ситуация на экспертызу, там невядома што, а можа гэта забаронена, а не забаронена. Ну, але я буду паволі перадаваць, вось ужо сёння таксама пад вечар некалькі чалавек аказалася тут звязаных з Пінскам знаходзіцца ў Варшаве, і я буду пакрысе, канешне, эту кніжку перадаваць, але надрукаваў даволі шмат, ужо не паскупіўся, так сказать, і я думаю, што хутка сітуацыя зменіцца, і я зраблю прэзентацыю кніжкі так, як хацеў, на падворку свайго дзедаўскага дома, перадусім для сваіх, так сказать, для сваіх землякоў. На падворку дома, дзе вісіць вось гэтае кола, которое тут на кніжцы, яно сімвалічнае, гэта кола адвозу майго дзеда, яно дагэтуль вісіць, так сказать, на хляве там у маім доме дзедаўскім. А гэтыя вось такія як бы прамені сонца, гэта кавалак дыванка. Моя мама вельмі любіла вязаць такія дыванкі, которые там на зэдлікі, на канапы клала. І вось Уладзі Міхневіч, дызайнер, ён аб'яднаў як бы лінію бацькоўскую і маці. Так што абавязкова, бо іначай это б не мела сэнсу. Ну, ведаеш, калі взять за прыклад нашу з Максімам Гаруновым кнігу пра беларускую нацыянальную ідэю, дзе вось гэтая экспертыза знайшла, ну, відаць, я не ведаю, там у прамовах Акудовіча, відаць, ці у каго, тое, што там утрымліваюцца рэцэпты па вырабе выбухоўкі для знішчэння аб'ектаў ваеннай і дзяржаўнай некай значнасці, то ў гэтай кнізе, якое, па-першае, на незразумелай мове, а па-другое, ад самого намесніка дырэктара Белсад-Дзікавіцкага, што там можа быць? Суцэльны экстрэмізм, тэрарызм і фашызм. 400 старонак экстрэмізму, тэрарызму і фашызму, абсалютна незразумелая мова. Я яшчэ нават жартаваў з кімсьці, уже не памятаю, што могуць паглядзець, што ага, быццам бы так крыху на украінскую падобнае, так, там можа это які там бандераўцы, ну, напэўна, трэба праверыць. О, точно, так яшчэ там можа быць дзе-небудзь это самае візітоўка Яраша ляжыць, ну, нема, зашыта под вокладку. Але падазрона, тым больш яна вялікая, і таму, калі брашурка, то лягчэй было перадаць, але напэўна атрымаецца гэта зрабіць партызанскімі шляхамі, мы ж умеем. Вот, а де купити можна тую книжку Заре? Заре в Варшаві. Пишите до мене на Фейсбуку, зустрінемось, передам, і купляйте, читайте. Алексей, я зараз задам такое провокаційно неприємне питання. Так, ласка. Говорит, давно, говорит, а что от тебе еще чакать? Я не ведаю. Хотел так сказать, але устрымаўся. Я не ведаю, ці выдаліў ты гэтую размову ці не, але там я там паспеў ухапіць спрэчку, што, маўляў, вот тут Дзікавіцкі толькі кнігу выдаў, а ўжо патрабуе рэцэнзіі всяких ад літаратурных крытыкаў станоўчых на яго кнігу, мол, как же ж так? А скажы, сапраўды чакаў, што вот кніжку выдаў, і вот зараз там у СМІ літаратурныя крытыкі там прысвяцяць старонкі, хай не з пахвальнымі суцэльна, но там, скажем, с разбором, ну, от ввогуле увагі хацелася? Як сказать, ну, это таксама даўгавасценькая гісторыя. Не велося пра рэцэнзіі некія, пра там пахвалы ці нешта такое. Велося пра тое, што б хаця б аднатаваць гэта. Не так шмат у Беларусі выдаецца кніжак нават па-беларуску, нейкіх такіх цікавых. Іншая справа, што па-палеску ўвогуле не выдаюцца. І я ж таксама неяк чорт з табакеркі не выскачыў, як бы я шмат публікаваў на Фейсбуку гэтага, і потым шмат анансаваў, што вось аддаю ў друкарню, што ще папраўляю, гэтак далей.
той, хто сочыць, мог бы зарыентавацца. Мне вялося хаця б пра кароткую нататку аднатаваць, напісаць, глядзіце, нешта такое цікавае выйшла, можа, калі мы атрымаем кнігу, туда это вернемся. Але такая цішыня, яна, як вам сказаць, яна, думаю, берецца з розных прычынаў. Па-першае, з таго, што это провинция, все-таки я представляю, хотя я живу давно не у провинции, але все-таки провинцию. А другая справа, я не хотел про это писать у посте, але я вам скажу. Неяк, калі я пачаў пісаць, можа, максімальна 2 гады таму на адной імпрэзе адзін вельмі вядомы чалавек у беларускай культуры, што праўда там на падпітку крыху, але раптам пачаў на мне крычаць, просто мы давно знаёмыя, я давно я этого не чакаў, просто ладно, я спешу гэта, так сказать, на тэмпературу імпрэзы. Але закіды былі такія, што ты, пішучы вось так, ты аслабляеш беларускую культуру, а як бы у галаве у цябе толькі тое, каб адарваць Палессе ад Беларусі. Сепаратызм. ПНР стварыць. Так, што абсалютна з'яўляецца нейкім такім ужо абсурдам. Я не ведаю, ўсё сваё свядомае жыццё я займаўся адваротным, захаваць Беларусь. І такі закід, мне падаецца, абсалютна нейкім такім, як бы это сказаць, ён вельмі несправядлівы, па-першае, а ён і з другого боку нейкі такі шавіністычны, я б сказаў нават, таму што можна быць беларусам, адчуваць абсалютнасць грамадзянінам Рэспублікі Беларусі і пісаць на гаворцы. Гэта ж наша багацце, а не наадварот, это нейкая шкода, вот ты робіш шкоду. Так я думаю, што гэта можа быць звязана таксама з гэтым. Сапраўды, як там было сказана, у разнастайнасці наадварот больш наша моц, больш нейкай такой, калі там не аднароднае нешта складаецца са шматлікіх цікавостак. Я караценькую гісторыю раскажу. Калісьці гадоў 10 таму наш адзін польскі калега з Белсату паехаў з беларусамі на басовішча. Яго неяк там намовілі паехаць. Ён некалькі дзён прыязджае, пабыў там і сустракаемся мы ў палілцы, пытаюся, як там, Лукаш, як табе басовішча? А он кажа, халера, я не ведаў, што ў Польшы столькі церкваў. Я ніколі ў Польшы не бачыў, што столькі церкваў. Он там пабачыў на Падляшшы, пабачыў, што там ён, хаця адукаваны чалавек даволі малады, ён ніколі не ведаў, што Падляшша ўвогуле, што такая частка існуе. Ведаў, што існуе, што Лена настолькі адрозная, не ведаў нават гэтага. І гэтаксама частка тых, хто жыве там, допустим, у цэнтральнай ці ўсходняй Беларусі, таксама не да канца ведаюць, які гэта скарб беларускае Палессе. І гэтым трэба ганарыцца, што наша краіна, можа, яна не вялізная нейкая, но яна разнастайная, калі вы паедзеце ў Францыю і возьміце, скажыце дзе-нибудь там у адным рэгіёне французскім, што іхнае віно горшае, чым іншага рэгіёна, там ці сыр, там, допустим, яны вам там кінуцца душыць за гэта. І ў гэтым нічога нема дрэннага, яны ўсе французы, але яны проста яны любяць свой кавалак зямлі, свой рэгіён. Мне падаецца, што калі мы будзем таксама ставіцца да сваіх рэгіянальных асаблівасцяў, гэта толькі ўзбагаціць нашу краіну. Цалкам пагаджуся. Так, перадаюць вітанні з Віцебска. Дзякую. Святлана Бонкарева. А таксама нагадваюць і нам, і вам, дарэчы, у нас у эфіры неяк прэзентавала гэтую сваю кнігу Наталка Бабіна. Таксама піша на палескай гаворцы. На па-украінску піша, хутчэй за ўсё. Вот так вот, зараз пошли бойкі за тое, хто ж лепшы Палессе пісьменнік. Не, натуральна, Наталка, я вельмі паважаю, это вельмі класная пісьменніца, мне там вельмі далёка да яе, я з гэтым згодны. Але тут у нас, пэўна, не будзе часу, і это не так будзе цікава. Я, допустим, у сваёй кніжцы выкарыстоўваю выключна літары беларускага алфавіту. Наталка, допустим, выкарыстоўвае і з 2 кропкамі. Хаця яно б, это і з 2 кропкамі, яно было «й». Яно было зручнейшае для напісання да таго, каб, праўда, адлюстраваць гучанне гэтых палескіх слоў. Но я адмыслова пішу замест і з 2 кропкамі, пішу «й» і беларускае. Таму што я хочу падкрэсліць все-таки, што Палессе гэта асаблівы менталітэт.
няхай сабе мова больш фанетычна падобная да украінскай мовы, гэта натуральна. Моя бабка калісьці казала, што той, хто дзекае цекае, гэта лытвын. Вось суседка выйшла замуж за лытвына, поехала аж до Ляхович. Ну, бо там дзекаюць і цекаюць, это вельмі далёка недзе, на Літве было. Я спачатку падумаў, як падлетак, што яна мае на увазе, што ў Коўна, можа, паехала дзе ў Вільню, а яна мела на увазе. Я хацеў бы сказаць, што як бы гэтым падкрэсліць, што нягледзячы на нашу фанетычную падабенства мову, ўсё-такі Палешукі это іншы менталітэт, гэта не менталітэт цэнтральнай Украіны. І што гэта ўсё-такі, што гэтая кніга беларуская. Алексей, яшчэ закрану, раскрый сакрэт ўсё ж таки, як выдавалася кніга. Ты ўжо троху прызнаўся, што за свае сродкі, але чаму за свае? Што няўжо не знайшлося выдавецтва беларускага, украінскага, якое б захацела выдаць? Як некалі так нясмела запытаўся на Фейсбуку, можа, хто хацеў бы выдаць, ніхто не адказаў асабліва, але з другого боку я зразумеў з часам, што я не хачу не ісці на кампрамісы. Я хочу выдаць гэта по-свойму. Што значыць за кампраміс? А вот хаця б, допустим, у меня была прапанова выдаць частку гэтай кнігі, прынамсі там ёсць пару паэм, выдаць частку гэтай кнігі па-украінску, але пры умове, што тэкст будзе адаптаваны пад украінскую мову. То есть, як бы мне сказали так, ну так это ж ясно, это ж так, что ты там, ладно, якая там, это ж по-украинску, якая там Беларусь, это ж все по-украинску практично, вот подправим крыху, и будешь мець шыкоўнае выданне з малюнкамі, нормальным накладам, нават было там такое прапанова, што для дзяцей, там мне там перадаць у нейкія там чытальныя залі. Ну я надраз адмовіўся, тому што не хацеў ісці на кампрамісы і выдаў гэта так, як я лічу патрэбным, так, як гэта павінна гучаць, по-мойму. Я таксама магу памыляцца, бо гэтая кніга не прэтэндуе на філалагічную дакладнасць. Паўтаруся, не прэтэндуе. Тут можа быць шмат памылак нейкіх, нешта я не так пачуў, нешта не так напісаў, але тым не менш, калі кагосьці зацікавіць гэта нейкае выдаўніцтва, можна з частковым перакладам выдаць, можна выдаць папраўленае, дапоўненае выданне, як кажуць. Можна зрабіць што ўгодна, я не супраць гэтага, але першы крок я хацеў зрабіць сам. Ну, безумоўна, чаму, калі ва ўкраіне, да прыкладу, захочуць мець пераклад кнігі... Пераклад, не адаптацыю, пераклад. Да, то адно, ці там у Беларусі таксама пераклад. Калі ласка, з вялікім задавальненнем. Ну і такіх пару падрабязнасцяў, момантаў. Па-першае, якім накладам выйшла кніга? 540 экземпляраў. Ну, па беларускіх мерках даволі буйны. Ну, можа, это апошняя кніжка ў маім жыцці, так ужо раз выдам, каб хапіла раздаваць падарункі на добрых некалькі гадоў. Ты що думаешь, вот все, запал угас? Не, пішацца яшчэ новае, але ці хопіць сілаў, так сказать, надалей і жаданне, пэўна хопіць. Ну, але так ці іначай. Я хацеў гэтую кніжку зрабіць даволі вялікім накладам і ў добрай вельмі якасці, таму што каб не было асацыяцыі з тым, што калі там правінцыя, Палешукі, то такая брашурка, газетная папера, ці там туалетная, ці яшчэ якая-небудзь без ілюстрацыі, абы як. Не, культуру трэба прэзентаваць, ну, літаральна кажучы, у добрай вокладцы. Да, як бы там сказалі у вас, онде ляжыць кніга, онде кніга і то рэч. Так, возьмеш у руки, маеш в руки, так, возьмеш в руки, маеш. Ну і на заканчэнне, Алексей, ўсё ж таки яшчэ раз пра тое, дзе можна сустрэць цябе, атрымаць кнігу. Можна мне пісаць... Я меў на увазе прэзентацыі. Прэзентацыі будуць 9 числа, 9 кастрычніка будуць у Вільні, аж 2 прэзентацыі. Можна знайсці, дзе гэта будзе 13 кастрычніка ў Беларускім доме ў Варшаве, а 19 вечары, 23 кастрычніка у Празе прэзентацыя. І яшчэ ёсць запрашэнне паехаць в Украіну, але бліжэй беларускай мяжы. Я не ведаю дакладна яшчэ калі, але магчыма таксама ў кастрычніку. Ну што ж, у любым выпадку цікава пачытаць, паглядзець і радуе тое, што нягледзячы ці насуперак усяму таму, што адбываецца ў Беларусі, у свеце, творцы працягваюць тварыць, працягваюць працаваць, працягваюць пісаць і выдаваць гэтыя свае творы. А гісторыя пакажа, войдуць яны ў аналы літаратуры гэтыя творы ці не войдуць, але чалавеку прыемна. Войдуць, перакананы. Перакананы. Ну, ясная справа, лепшы пісьменнік па лесе. Дакладна. Алексей Дзекавіцкі і Зміцер Лукашук былі разам з вамі ў сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.